Дзядуля. Дзякую. Оп! Оп! Ох. Калі я з этой табакеркі нюхаю, галава становіцца яснай, і лезуць у памяць, нібы вераб'і ў авёс, старыя-старыя гісторыі, даўно вадой заплыўшыя і травой заросшыя. Заўжыкі. Дык апавядаць вам гісторыю, якую вы яшчэ ні разу не чулі? А? Расскажи, дзядуля. Расскажи. Ты так давно не рассказывал нам цікавыя гісторыі. Ну, добра. Слухайце, мае зайчыкі. Это мне апавядаў, каб вам не зманіць, мой дзед. Ага. А чуў ён ад свайго дзеда. А яго дзед зноў жа чуў ад свайго дзеда. Это значыць, ад нашага пра-пра-пра-прадзеда. А каб лёгка было выгаворваць гэтае слова, прыдумаем новае, без гэтага пра-пра-пра-пра. Добра. Ага. Ну вот. Не з неба ж лятуць словы клёцкамі ў рот. Мы самі з вусамі прыдумаем іх, калі яны нам патрэбны. О, будзем гаварыць: дзіда, дзед. А? Згодны, а? Згодны. Добрае слова «дзіда, дзед». Ага. Ну, дык вось. Аднаго разу наш дзіда дзед пайшоў пасля обеду пагуляць. Раптам пачуў агідную звягу. Як, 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 дях, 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 дях. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хто гэта яхкаў і дзяхкаў? Сабака, Ганчак. Значыцца, сабака трапіў на яго след. І, значыць, тут стралец Саўка са стрэльбы цікуе. І не так шкадаваў дзіда дзед жыцця свайго, як дарагую табакерку. Ні за што, ні пра што табакерка чорту лысаму застанецца. Ага. А сабака ўсё ях, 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 дях, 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 Ой, дях. Дзядулечка, страшно. Не бойся, маленькая, не бойся, не бойся. Дзіда дзед правільна разважаў. Трэба быць адважным. Адважнаму і неба не высока, і мора не глыбока. Альбо, альбо, а можа, і выратуе табакерку. І скокнуў ён стральцу на грудзі. Стрэльба хрупнула, стукнула. Стралец ухнуў і ахнуў і кінуўся в землю. А наш дзіда дзед стралой памчаўся, як віхор. Эгей! Вот малайчына і храбрэц наш дзіда дзед. А то як жа? Ого! Улізнуўся дзіда дзед пад корч, каб патыліцу пачухаць і тытуню панюхаць. Тыцнуўся рукой за пазуху. Табакеркі няма. Жартачкі, а? Такая табакерка прапала. І каб вам не зманіць, вот, вось гэта самая табакерка. Гэта самая? Срэбраная, з зайчыкамі на крышцы, якія частуюць адзін аднаго тытунём. Ага. Ой, тады расказвай, дзядок, далей. Люди, люди, гэтая табакерка была даражэй за ўласныя доўгія вушы. Што ж рабіць, а? І дзіда дзед выйшаў у чыстае поле шукаць табакерку. Чуе, стралец стогне, а сабака скавыча. Падышоў бліжэй, бачыць, стрэльба ляжыць воддаль. Эй, аказваецца, як дзіда дзед наскочыў на стральца, стрэльба бабахнула сама. Шрот попаў у стральца і ў сабаку. Ого! Ага. І табакерка Цукерку ён знайшоў пад самымі іхнімі нагамі. О! Ну, наш дзіда-дзед спакойненька ўзяў табакерку і павалокся дамоў. Шугае сабе хмызняком, аж чуе, сучкі трашчаць. Ага, зірнуў у адзін бок, у другі. Ага, бачыць, эй, каса блішчыць. Ага, каса. Што за касец, думае дзіда-дзед. Паплавы пакошаны, унь стагі стаяць. Дзіда-дзед направа, і каса рухаецца направа. Ага. Паверне налева, і каса налева. У дзіда-дзеда сэрца задрыжала, нібы на нітачцы вісела. Хацеў ён кінуцца на касца, як раней на стральца. Але ж пры такой блізкасці каса горш за стрэльбу, зарэжа і дзякуй не скажа. А што ж тады будзе з дарагой табакеркай? Не паспеў азірнуцца, ажно касец перад ім нос у нос. А дзіўны касец, ахутаны у чорную хустку. Нос тырчыць, нібы дзюба у каршуна. Хто ж гэта вы? Хто вы былі? А хто? Хто? Гэта была сама смерць, каб вам не зманіць. Ага. Наш дзіда-дзед гэта адразу змікіціў. У тыя ж даўнія гады смерць хадзіла па зямлі, зусім не тоічыся. Ой-ой-ой-ой-ой, прапала маё жыцейка. Эй, дай хоць перад канцом сваім нанюхаюся тытуню. Добрый день, дядечка. Апчхи! Добрый дзень, цётачка. Які слаўны сёння дзенёк. А? Апчхи! Вельмі. Апчхи, харошы. Апчхи! Дай і мне тытуню панюхаць. Апчхи! Нюхай, калі ласка. Нюхай, калі ласачка. Апчхи! Апчхи! Ой, такі смачны ды салодкі. Апчхи! Ніяк дастаць не магу. Лезь, ягадка мая, у табакерку. Смачны тытунь, пэўна, пахне як. Нюхай, нюхай, колькі ўлезе. Я не скуплю, свайго добра не шкадую. А дома ў мяне аж цэлы куфар тытуню. Адсыплю, колькі хочаш. Ах, які смачны. Спіртус, а не тытунь. О, золата, а не тытунь. Нюхай, цётухна, нюхай, не спяшайся. Трэба нюхаць павольненька, тады яшчэ смачней. Хітруном быў мой дзіда-дзед, ай, хітруном. Ага, вось табе, ап! Доўга не думаючы, ён табакерку трах-тарарах і зачыніў яе. Ага. Заляскала. Залапатала смерць у зачыненай табакерцы. Ого! Не жартуй. Адчыні. А я не жартую. Як разгневаюся, горш будзе. Адчыні. Ну, ты гневайся, не гневайся, мне ўсё роўна. Добро прашу, выпусці. Дудкі, не выпушчу з будкі. Выпусці, добранькі. Ой, які я табе добранькі. Выпусці, паночку. Выпусці. Ну, які я табе паночку? Маёнтак у мяне ці што? З бедных людзей здзекуюся ці што? Злітуйся. Злітуйся. Ну, будзь сябрам. Хо-хо-хо. Вось і сябрам нават зрабіўся. Што я з табою, кароў пасвіў? Ну, пакрысе дзіда-дзед адышоў ад злосці. І яму раптам так захацелася тытуню панюхаць, што ён узяўся за табакерку, бо на хвіліну забыўся, хто ў ёй сядзіць. Ой, дзіда-дзед выпусціў смерць з табакеркі? Ты што? За каго вы мяне маеце? Я ж гэтага не казаў. Хо-хо, дзіда-дзед, эй, такі разумнік. Ён як успомніў, дык у тую ж хвілінку вяровачкай моцна аплёў тую табакерку. І тады хітрая смерць адчула, што ёй тут не хаханькі. Хе-хе-хе. Давай, шаноўнейшы, зробім такую умову. Калі выпусціш, я навекі вечныя зайцоў чапаць не буду. Згодзен? Ага, так я табе і паверыў. Дур не зышла. Клянуся сваёй касой. Дудкі, не выпушчу з будкі. Ну, ведаеш што, яснавяльможны мой, апрача таго, што я твайго роду чапаць не буду, дам табе яшчэ адзін багаты падарунак, клянуся касой. А які? Дарую табе 100 чалавечых жыццяў. Ператварайся доктарам. Захварэе які-небудзь кароль, граф ці мільянер. І калі ўжо ніякія дактары не памогуць, ты да яго з'явішся і скажаш: «Аддасі мне палавіну свайго багацця, і я выратую цябе ад смерці. Разбагацееш, як ніхто на свеце. Клянуся касой». Ну, згодзен? Дудкі, не выпушчу з будкі. Не толькі 100 чалавечых жыццяў, мільён дасі. Ведай, стары цвыркун, свой новы шасток. І без тваёй ласкі буду мець усё, што толькі захачу. Ага. І не выпушчу цябе на волю. Ну, а табакерку што ж? Табакерку новую сабе зраблю. Буду тытун нюхаць і нічагусенькі. А ты будзеш у мяне за пазухай сядзець і чхаць мне на весялосць. Буду трымаць цябе на векі вечныя. І нічога ты са мной не зможаш. Чуеш? Ты. Ось які хвацкі наш заяц. Дзіда-дзед нёс да хаты табакерку з палоніцай. Ён прыціскаў рукой маленькую скрыначку, за якую любы цар аддаў бы сваё царства. Ага-га-га-га! Няма смерці! Чуеце, людцы добрыя, няма смерці! Дзіда-дзед радаваўся і толькі вусамі вадзіў направа і налева. А тым часам вядомая на ўсю ваколіцу плеткарка і звадыятарка Сарока Безбока пачала трубіць ва ўсе сарочыя трубы. Ён вельмі спалохаўся. Гэта ж на ўсім свеце вядома баязлівец сярод зайцоў. Заяц глядзіць на смерць, дрыжыць і не ведае, што рабіць. Я тады падскочыла, вырвала табакерку ў зайца і кажу: «Нюхай, цётачка, нюхай, нюхай, карміцелька наша». Смерць прыгнула нос да табакеркі, а я, доўга не думаючы, пульнула яе ў табакерку і хлоп табакерку на ўсе замочкі. «Сядзі, сядзі, — кажу, — і не свавольнічай, каб у мяне крылы адваліліся, калі не так». А заяц баязлівец і хітрун прыстаў да мяне смалой: «Аддай табакерку, аддай табакерку, аддай табакерку». Яго ўласная, кажа, табакерка. Я зазлавалася, ды тыцнула яму табакерку ў зубы. А ён яе за пазуху і нават не падзякаваў. Дзіда дзед слухае, як сарока меле языком, і смяецца. А тым часам у лесе такая радасць. Птушкі заспявалі, як ніколі. Навокал кружацца мушкі, пчолкі, авадні, матылькі, жучкі. Эх, усе жывыя істоты цяпер неўміручыя. Як жа ім не радавацца ды не гуляць? Як толькі агіда апынулася ў табакерцы, жыццё зацвіло пышным цветам неўміручасці. Да хаткі дзіда дзеда рухалася вельмі шмат народу. Усе радаваліся і дзякавалі дзіда дзеда. У пакой зайшлі шавец Юрка Дратва і паляўнічы Саўка, які нядаўна ледзь не прыкончыў дзіда дзеда. Памятаеце, га? Пачакай, пачакай, ты наперад ідзі. Ты жа стрэліў. Ты наперад, ты першы, давай. Дзень добры, пан Заяц. Дзень добры пану Зайцу. Добры дзень, добры дзень. Сядайце, калі ласка. Мы, высокопоставленный пан Заяц, прыйшлі замацаваць першае наша знаёмства. Бо мы заўсёды думалі пра смерць, і гэта... Гэта атручвала нам жыццё. Так. Таму ад шчырага сэрца мы... Мы дзякуем пану Зайцу. Ага, нізка кланяемся. Ну, навошта ж дзякаваць? Суседская справа, надыдзе час, і вы мне чым-небудзь аддзячыце. І памятае пан Заяц наша апошняе паляванне. Апошняе паляванне пана Зайца было самае удалае. Пан Заяц зрабіўся самым слаўным на свеце паляўнічым. А ведаеш, Саўка, от каб не ты, дык смерць не сядзела б у мяне, во, ось тут, вот тут. Пакажы мне, брат, тую штучку. Хачу сваімі вачамі паглядзець. А сарока, якая сядзела на шастку, неўзаметку шапнула Юрку на вуха. Праси показать табакерку. Праси, праси. Пакажы, калі ласка, табакерку. Ну, на, паглядзі. Дзіда дзед усунуў руку за пазуху, і не паспела табакерка бліснуць яркім серабром, як сарока каршуном накінулася на яе. Што ж вы скажаце? Вырвала табакерку? А, не ўдалося зладзейцы. Каб не Саўка і Юрка, вядома, выхапіла б. Ух, дзіда дзед узлаваўся. А ну, вон, сарока, каб тваёй паганай нагі тут больш не было. Да я толькі пажартавала. А ну? А пан Заяц такі недалікатны. А ну, вон з маёй хаты, нізкае стварэнне. А ну, пайшла. Будзеце помніць мяне. Ай, вось, Юрка, за тваю цікаўнасці ледзь не загінуў увесь свет. Сарока ж, напэўна, б выпусціла б смерць на волю. Мая цікаўнасць выйграла твайго заядлага ворага. Прынамсі, будзеш ведаць цяпер, што трэба асцерагацца сарокі. А твая праўда. Ты глядзі. Дзіда дзед выйшаў на двор і пачаў хадзіць па лесе ў вялікай задуменнасці і раптам Што? і раптам убачыў: пад кустом нехта ляжыць. Ага. Дзіда дзед угледзеўся. А пад кустом ляжала маленькая дзяўчынка. Скажы, а як жа цябе завуць, а? Людзі завуць мяне Люсі. А, Люсі. О, Люся. А бацькі ў цябе ёсць? Ні бацькоў, ні дзядзькаў, ні дзеда, ні бабулі ў мяне няма. Ай-яй-яй. Ніводнай сястрычкі, ніводнага брата няма. Ай-яй-яй, бедная гаротная Люся. Што ж нам рабіць, а? Вот што? Будзеш жыць са мною, а? А вы возьмеце мяне да сябе? Вазьму і буду для цябе бацькам і маткай, братам і сястрой. Згодна, а? А як цябе мне тады зваць? Татка, мамка, брат, сястра? Ну што ж, заві таткам. Татка, татка. Ага, татка. Як добра зрабіў наш дзедадзед, што забраў да сябе маленькую Люсю. І ты, дзядулечка, таксама добры. Цікавую казку вось нам расказваеш. Ай-яй-яй. У грыбы водзіш. Ай, ідзі ты. Цацкі купляеш нам. Ну ладно, прашу не пералічваць маіх дабрачыннасцей, а лепей паслухаць, што было далей. Слухаем, дзядуля. Ну дык вось, так яны і жылі. Люсечка аднойчы прачнулася ад непрывычнай цішыні. Ёй стала страшна. Ага. Яна пачала прыслухоўвацца і раптам Ой, хто гэта рыпнуў дзвярмі? Чые гэта злыя круглыя вочы глядзяць у пацёмках? Хто гэта як цень крадзецца па хаце? Тата! Што? Што такое? А? Што за? А, злодзей! Ах ты! Ага. А, стой! Вось ён! Хто ж такі, а? Ты глядзі. Сарока. Ах ты, што ж мне з табой рабіць? Гадаўка ж ты, гадаўка, а? Гэта што? Смерці цяпер на волі няма. Адпусці мяне! Ага, так, цяпер адпусці. Да што ж рабіць з табой, а? Хіба трымаць цябе ў клетцы? Адпусці! Як смерць у табакерцы, а? Адпусці! Не? Не, гэта залішне для мяне клопатаў. Кажу, адпусці! Ага! О, я ўжо ведаю, што з табой рабіць. Ось зараз выскубу ў цябе пер'я. З крылаў, вот так вот, во, з крылаў, з крылаў, з крылаў. А цяпер з хваста, з хваста. О, а цяпер ідзі сюды. Ідзі сюды, во, выкачаю ў дзёгці. Вот так, во. Ды выкіну на двор. Ляці. Шкада яе. Ёй будзе холадна і сорамна. А, нічога, глупства. Гэта зладзейка выскубе ў каго-небудзь пер'я, да яшчэ і прыгажэйшае, чым было ў яе. А ў каго яна ўкрадзе такое ўбранне? У каго? У каго? Ну, можа, у прыгожай павы. Вось каб не ты, Люсечка. Эта злодейка украла б нашу табакерку. Ведаеш, што ты зрабіла? Ты ж выратавала ад гібелі увесь свет. Пан Заяц! Пан Заяц! Вот, глядзі. У пана Бога хлопчыкаў многа. Што? Табакерка? Так. Мая? Не мая. Бачыш, цюцелька ў цюцельку, як твая. Работа тутэйшага майстра. Ты глядь, то. Толькі аднаго цяпер трэба пільнаваць. Не зблытаць табакеркі. А дзе сарока? А вунь сядзіць на двары ў пер'ях павы. Слухай, слухай. Аддай ёй сваю табакерку. Так, зараз. Пані Сарачынская! Пані Сарачынская, глядзі. Толькі што сцібрыў у пана Зайца гэту табакерку. Бяры, і чакай, і нікому аб гэтым ні слова. Юрка, Юрка, хадзі сюды. А што ты палажыў у табакерку? Ружу і запісачку ад цябе, Заяц. Трэба было нечым пацешыць сароку за выскубленае пер'е. Малайчына. Малайчына, але ж не будзе нам жыцця ад гэтых сарок. Так, прыйдзецца лахі пад пахі і дзе-небудзь схавацца ад іх. Мы пойдзем падарожнічаць. Я з табой. І я з табой. І мы. Такія бываюць справы. Шпунты вы мае. Слухайце, а вы яшчэ не снедалі? Не. О! Потым вы будзеце пісаць у сшытках літары. Ну-ну, дапісаць літары зграбныя і без клякс. А потым я пайду у краму. Вот. Вось велена. Ну, а пасля яды працягнем. Трэба было выбіраць. Моим людям не дают спать. Яны по твоей милости теперь не помирают. Я пану паслаў. Супроць прусоў, да. Вы забыліся, што цяпер ніякія парашкі не дзейнічаюць на насякомых. Калі я кажу, ёсць такі парашок, значыць, ёсць. Мне яго аптэкар даў. Прыдумаў новы. Аптэкар? Так. Праўда? Маё слова моцнае, як дратва. Прыдумаў. А сон доўга цягнецца? 5 гадоў. А калі павялічыць дозу, 10. Дзякуй. Дзякуй табе за парашок. Цікава, давязі ён парашок. Раскажы далей, дзядуля. Раскажы. Ну, няхай сабе пан Баніфацый едзе, а мы паглядзім, што робіць зараз пані Сарачынская. Памятаеце? Яна апранулася ў прыгожыя перыпалы. Саўка даў ёй табакерку з ружай і пісулькай. А яна думала, што там захавана смерць. Ага. Дык вось, сарока ляцела ў свет, а ўсе сарокі каркалі, што табакерка са смерцю знаходзіцца ў сарокі красуні Лялі. Гэтыя чуткі дайшлі да вушэй маладога караля Пінг-Понга, страшэннага тырана і ката. А тым часам паня Сарачынская у пер'ях павы прыляцела ў яго каралеўства. Хутка згулялі вяселле. Кароль страшна баяўся сваёй жонкі, бо яна сама меней 100 разоў на дзень гаварыла: «Захачу, выпушчу смерць з табакеркі і знішчу ўвесь свет». І яна выпусціла смерць, адчыніла табакерку. А як жа? Адчыніла. І ўбачыла завялую ружу і запіску. Але ж яна хітрая, гэтая сарока. Яна пафарбавала белага сабаку ў чорны колер, накінула на яго ланцужок, выйшла і аб'явіла, што яна выпусціла смерць з табакеркі і цяпер будзе яе ў выглядзе мопсіка вадзіць на ланцужку. Калі прыдворныя ўбачылі яе з мопсікам, усе разам з каралём кінуліся ўцякаць, але пані Сарачынская супакоіла іх. І пайшла слава пра каралеву Лялю паню Сарачынскую, што тая пакарыла смерць, водзіць яе на ланцужку, і ніхто на свеце не памірае. Якая яна нядобрая. Ну, на сёння, мае зайчыкі, хопіць. Не-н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 е. Ідзіце спаць. Вось, раніцай маці напячэ вам смачных бліноў з верашчакай. Сніце бліны, а не пані Сарачынскую. Добра, будзем сніць бліны. З верашчакай. А наступная гісторыя будзе пра дзіда дзеда. Я ўжо гаварыў вам, што ён збіраўся ў дарогу, памятаеце? Ага. Ну вот. А разам з ім збіраліся і Саўка, і Юрка, і іх сем'і. Перад развітаннем з роднай хаткай дзіда дзед пасадзіў каля хаты малады дубок. Люся папрасіла яго таксама пасадзіць і за яе дубок, бо і яна збіралася вярнуцца сюды. Вось не паспелі яны прайсці дарогу ў 5 вёсак, як спаткалі дзіўнага чалавека. Старасвецкая ліра вісела ў яго за спінай, а па баках сумкі з кнігамі і паперай. Дзіўны чалавек ідзе. Ага. Цікава. Куды ж ён ідзе? Можа запытацца? А Пан Заяц. можа, небяспечна для нас. Ладно, запытайся, запытайся. Каго шукаеш, чалавек? Мір вам, мір усяму неўміручаму на маёй дарозе. Я ішоў сотні вёрст, Каб убачыць высакароднага зайца з незвычайнай табакеркай за пазухай. Паслухай, незнаёмы, ты накіруй свае крокі у каралеўства Пінг-Понг. Чаму? А таму, што я аддаў табакерку каралеве Лялі. Так. Ну, а ад каралевы пахне ружай і чорным дзёгцем. І ўсе прыдворныя дамы таксама пахнуць ружай і чорным дзёгцем, і на залатым ланцужку водзяць сабачак. Ты ідзі туды, паэт. Там ты убачыш гэты цуд. Ага, там убачыш. О, стаіць. Я сваім натхнёным вокам бачу, што табакерка з палоніцай знаходзіцца ў вас. Што? У вас, шаноўны заяц, за пазухай каля самага высакароднага сэрца. Ціха! Ціха, ціха. Што ты гаворыш, чалавек? Маўчы, маўчы. Чаго? Чаму мне маўчаць? Я прывык гаварыць проста. Я хачу далучыцца да вашай прыемнай кампаніі. Скажыце, што рабіць? Што рабіць? Так. Што рабіць? Ну, трэба зрабіцца скамарохам, як мы. Пойдзем з намі, Пайшлі, знаёмы. пайшлі. Пойдзем. Будзем вандраваць па свеце, дапамагаць бедным людзям. Так. А стаць добрым скамарохам не лягчэй, чым стаць арлом альбо сокалам. Бо хто ўмее летаць у думках, у таго вырастаюць крылы. Добра, добра сказана. Вось так разважаў наш дзедадзед. Ну, а цяпер мне трэба праверыць, як вы чытаеце і пішаце, і не моршчыцеся, не моршчыцеся, а хуценька і добра чытайце урок па чарзе. А калі далей? А заўтра раніцай я прыступлю да апавядання. Думаць добра заўсёды, а выдумляць не заўсёды. Ну дык што сталася з нашымі скамарохамі? Ну, за тое, што слухаліся, я вам раскажу, як у дзіда дзедаву гісторыю нечакана папаў аптэкар. Ага. Памятаеш? Журка Дракула дастаў у аптэкара парашок трусам на сон і даў гэты парашок кардыналу Боніфацыю. Памятаеце? Ага. А той прыманцовымі слугамі прыехаў у гарадок, дзе жыў аптэкар. Той здаў яго смачнымі мяснымі стравамі. Одну хвилину. Подобный на вас. Ваша ежа не буйница і гародніна. Дазвольце запытаць, з чаго яна зроблена? Разумееце, усё гэта прыгатавана са спецыяльных мясных буракоў, якія растуць у маім агародзе. Такія буракі цяпер вельмі патрэбны людзям. Ай-яй-яй, гэта так. Ну, будьце ласкавы, будьце ласкавы, пакажыце мне вашы буракі. З-за вашых буракоў вы можаце стаць мільянерам. Знаеце, грошы мяне мала цікавяць. Сам я цяпер неўміручы, а вось досведы даюць мне вялікую Я разумею, разумею. Я шчаслівы, што пазнаёміўся з такім цікавым чалавекам. Я адважуся у вас, адважуся папрасіць некалькі буракоў і жменьку расады. Канечне, я прыстойна. Не хвалюйцеся, я охотно дам пану прафесару буракоў і насенне без грошай. Цудоўна. Пасля паловы смерці ў табакерцы. Ваша праца над мяснымі буракамі — гэта другі цуд і падарунак усяму чалавецтву. У знак прыпашаны да вашай асобы. Ой, цішэй, калі ласка. Цудоўнае дзіця. Дазвольце напісаць вас на некалькі хвілін да мяне, дзе я перадам вам свае гасцінцы. Дарэчы, не выпадкова можна карыстацца нашымі асобнымі бурачкамі супраць простуд. І я хачу прызнацца, што баяўся, каб яны на мяне самога не нагналі сон. Ну што вы, мае парашкі у залежнасці ад дозы наганяюць сон на звяроў, але не на людзей. Так, а чаму не на людзей? Ну, як вам растлумачыць, таму што у людзей больш складаная нервовая сістэма. Нервовая сістэма, разумею. Але і для нас, неўміручых, можна таксама прыдумаць сонны парашок. Ну, канешне, я ўжо нават прыдумаў, але. Гэта выдатна. На колькі гадоў? Ну, ад 5 да 10, ды толькі. Ай, вы зрабілі гэтыя парашкі. Гэта ж вельмі шкодна для людзей. Дрэнныя людзі, захапіўшы парашок, могуць нарабіць шмат шкоды для чалавецтва. І вось што задумаў гэты злодзей кардынал Баніфацый. Запрасіў аптэкара да сябе. Як толькі той увайшоў у пакой, на яго накінуліся тры чалавекі, звязалі яму рукі, палажылі ў скрыню і павезлі. А, куды? Везлі яго аж 10 дзён. Потым яго кудысьці пацягнулі і развязалі яму вочы. Перад ім стаяў Баніфацый. Паслухайце, аптэкар. Мне трэба ўсыпіць аднаго чалавека. Чым хутчэй вы мне зробіце парашок, тым хутчэй я вызвалю вас. Я павінен быць саўдзельнікам вашых злачынстваў. Я не згоден. Бач ты яго. Гол як далоня, гарач як агонь. Крычыце, колькі сабе хочаце, вашы крыкі не памогуць. Ніхто вас не пачуе. І так, я вам наладжу умовы для працы. Вы зробіце мне некалькі парашкоў і бывайце здаровы. Я не буду рабіць. Вы паслухайце ж вы, неразумны вы чалавек. Сонныя парашкі павінны быць зроблены ў сакрэце ад усяго свету. І тут, у падзямеллі, вы іх хутчэй зробіце. Хутчэй вызваліце з гэтай сырой і цёмнай ямы. Згодны? Што? Вы зноў маўчыце. Чалавек. Ну, добра. Добра, я адкрыю вам страшэнны сакрэт. Цішэй. Каб ніхто не падслухаў. Эх, здаецца, нікога няма. Дык вось. Я хачу усыпіць усіх тых, хто дамагаецца вызвалення смерці з табакеркі. Ну, як? Добрая справа. М? Добрая, добрая. Вось вам пяро. Ну і напішыце вось тут, што вам трэба для таго, каб рабіць парашкі. Заўтра ж усё будзе дастаўлена сюды. І аптэкар згадзіўся. А што яму было рабіць? Ён разважаў, пэўна, так. Чым хутчэй ён зробіць тыя парашкі, тым хутчэй выйдзе адтуль. І ён працаваў дзень і ноч, і праз месяц парашкі былі гатовы. Дзякуй. Дзякуй, аптэкар. А на колькі гадоў дзейнічаюць? На 10. Ой, цудоўна. Цудоўна. Буду выпрабоўваць. Што? На кім выпрабоўваць? Як это на кім? Вядома ж, на людзях. У мяне ёсць тыя тры памочнікі, якія вам рукі-ногі звязалі. Да гэтай сцяны ў ланцугі закавалі. Дык вось калі яны заснуць, дык разам з імі засне ўся гэта справа, пра якую будуць ведаць толькі я і вы. Вы такі ж нягоднік, як і яны. Вы сказалі праўду толькі напалавіну, аптэкар. Я куды большы нягоднік за іх. І гэтым я ганаруся. А хочаце ведаць, што я з вашымі парашкамі буду рабіць? А? Я буду усыпляць, каго хачу. Я зраблюся ўладаром усяго свету. Дастану як-небудзь табакерку са смерцю і ніколі не выпушчу яе са сваіх рук. Ніколі. Вы, кардынал, самы найвялікшы разбойнік на свеце. Так, але вы мяне перахвалілі, аптэкар. Я толькі дамагаюся стаць такім. Дык вось, а раптам тыя трое, што заснуць ад вашых парашкоў, праз які год прачнуцца. Значыць, вы тут будзеце 10 гадоў. У вас, здаецца, ёсць сын, сыночак. Той трохмесячны, так? Ну дык вось, прыйдзеце дадому, і яму будзе ўсяго 10 гадоў. Не, я памыліўся. Не 10, а 10 гадоў і 3 месяцы. Ах, як мне шкада вашага сына. А вы нават і не плачаце? Чаму? Эх, які вы брыдкі, нячулы бацька. Ну, добра. Я Пачакайце. Не бярыце скрынкі. Парашкі ў гэтай скрынцы зусім іншага гатунку. Што, можа, 100-гадовыя? А? Дык гэта было б яшчэ лепш. Не, не тое. У гэтай скрынцы парашкі супраць сну. Што я чую? Што я чую? Значыць, у васкрэсенне аптэкар. Аптэкар, вы геніяльны чалавек. Я пракланяюся перад вамі. Калі я зраблюся папай рымскім, я дазволю вам кожны дзень цалаваць крыжык на маім пантофлі. А зараз я раю вам прыняць парашок на сон. 10 гадоў менш за кроплю ў акіяне вечнага вашага жыцця. Дык вось вам парашок. І спіце сабе на здароўе. А калі трэба будзе, я вас разбуджу. Так. Мяне адгэтуль не выпусціць ніколі. Што я нарабіў? Цяпер жыццё і смерць у руках кардынала. Што рабіць? Апошняя свечка згасла. Цёмна. Няхай лепш сон. Ну, чаго змоўклі? Чаго хаваеце вочкі? Аптэкара шкада. У яго ж сынок маленькі. Не сумуйце. Не сумуйце! Хто яшчэ ведае, як павернецца справа гэта. Пажывём, пабачым, што было далей. А цяпер паглядзіце ў акно. Сонейка якое! Усюды павуцінкі. Эй, хе-хе, пора, дзеткі, бульбачку выбіраць. Што, скажыце, смачныя дранікі з бульбачкі, а? Да яшчэ са смятанкай, калі. Як жа гісторыя аптэкара? Што, ён так і будзе спаць? Ну, гісторыю аптэкара прыйдзецца адкласці на тыдзень. Ага. А мо нават і болей, пакуль бульбачку не выберам. Не-не-не. Не-не-не. Не-не. Падрыхтуецца лепш апавядач, з большым смакам будзе слухаць слухач. Мы спыніліся на тым, што пакінулі аптэкара ў падзямеллі, дзе ён спаў, прыкаваны да сцяны ланцугамі. Вельмі лёгка хітры кардынал абдурыў яго. І надумаў ён усыпіць каралеўства Пінг-Понг, каб захапіць табакерку ад каралевы Лялі. Кардынал зрабіў гармату для стральбы сонным парашком. Ого! І з такой гарматай ён і паехаў у каралеўства Пінг-Понг. Ну, а нашы скамарохі, як жа яны? А яны ў той час вандравалі па свеце. Захацелася і ім пабываць у каралеўстве Пінг-Понг, паглядзець, як жыве пані Сарачынская і як усе баяцца яе мопсіка. Туды яны прыехалі раніцай. На каралеўскім двары іх здзівіла мноства статуй. Яны стаялі, сядзелі, ляжалі ў розных позах. Усе статуі былі апранутыя. Былі тут міністры, прыдворныя, кароль Пінг-Понг, каралева Ляля, это паня Сарачынская. Мопсікі былі. А насупраць іх стаяў каля гарматы даўганосы Баніфацый. Што ж это за выстаўка такая, я ўцяміць не магу. Тата, можа, смерць з табакеркі выскачыла? Не, смерць сядзіць у табакерцы. Што за штуковина такая? Я здагадалася. Страляў у іх даўганосы, якому дядзька Юрка даў парашок ад прусоў. Ну, гэта яго фокус. Я цяпер разумею, чаму знік аптэкар. Ай-яй-яй, а я ж і не ведаў, што ён прапаў. Чаму ж ты мне раней не сказаў? Мала куды чалавек пайшоў. Пайшоў негнаны, дык і вернецца незваны. Вось, глядзіце, глядзіце. Знайшоў у кішэні даўганосага кніжачку дзённік. Ага. О, рэцэпты парашкоў на сон. І карта падзямелля, дзе знаходзіцца аптэкар. Ой, глядзіце, а вось самі парашкі на сон і супраць сну. А так, на кім жа выпрабаваць сілу парашка? Зараз учынім цуд. Каго ж ажывіць з усёй гэтай каралеўскай кампаніі? Можа, усіх ажывіць? Не жартуй. Я не глупства плясці. Чакай, чакай, чакай. Паспрабуй паднесці парашок супраць сну да носа сабачкі. Зараз. Прачынаецца. Глядзіце, прачынаецца. Так, лепш ажывіць аптэкара, бо гэтыя парашкі прыдумаў ён. Правільна! А? Правільна, конечно, конечно, аптэкар. Пайшлі. Дзядулечка, чаго ж ты маўчыш? Разбудзі аптэкара. Няхай скамарохі ратуюць яго. Сёння позна будзіць аптэкара. Позна. Ага, ідзіце цяпер спаць. Спаць, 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 зайчыкі мае. Думаю, вам не трэба парашкі на сон. Вы спіце, хоць з гармат страляй, не пачуеце. Разбудзіць аптэкара лёгка. Лёгка. Але як да яго дабрацца? Ехаць туды скамарохам прыйдзецца праз розныя краіны, сушай, а пасля морам. Яму слухалася на трох прыманках і дзе-нідзе ставілі спектакль для простых людзей. У адным горадзе яны заўважылі вялікі-вялікі натоўп. А все собрались люди, а как поглядеть на тебя, ой, представляю. Ты был добрым человеком, добрым батьком, бесковатым молотком зараблял нам на хлеб. Ой, ой. Што здарылася, жанчына? Чаму ты плачаш? Мужа камянил долгоносый. А як жа то здарылася? Так вось месяц тому назад спыніўся ля кузні адзін даўганосы поп. О, как яму гарачы вугаль у лоб. Есці папрасіў. А пакуль еў, саверы коней яму падкаваў. Кончыў ён брату, папрасіў плату. А даўганосы яму на гэта вол заплаціць. Ну, тады Ксаверы раззлаваўся і сказаў: не, плаці ты сам, даўганосы, гаршун. А даўганосы выхапіў з кішэні паперку нейкую, каб на яго заяц табакерку адчыніў і прыткнуў да носа майго Ксаверы. І той акамянеў. Ксаверы, Ксаверы. І перастаў звенеть твой молоток. Потух огонь на твоем горне. Не светится искра в твоей кузне. Ой, не смеется народ от твоих веселых жартов. Ой, ой, ой. Дзядулечка, трэба ратаваць Ксаверы. Ратуй яго, няхай Ксаверы зноў працуе сваю кузню. І дзіда дзед і скамарохі так разважалі. Дзіда дзед сабраў скамароху з музычнымі інструментамі, і тыя зайгралі вельмі прыгожа і заспявалі песню з двух слоў. Жывы, Ксаверы, жывы, Ксаверы, жывы, Ксаверы. Паэт паднёс місачку з парашком ад сну пад нос Ксаверы. Каваль уздрыгнуў, расплюшчыў вочы і пачаў чхаць. Бо дзіда дзед прымяшаў тытунь да парашка. Вот, хітрун які. Калі Ксаверы прачнуўся, все закрычалі ад радасці і здзіўлення. А дзіда дзед даў знак скамарохам, і яны рушылі ў дарогу. За скамарохамі беглі людзі і прасілі пачакаць, каб аддзячыць, але скамарохі не спыніліся і паехалі далей. А на адным полі іх здзівіла вось якая з'ява. Людзі, упрэжаныя ў цяжкія плугі, аралі поле. Другія людзі імі кіравалі. Чаму вы ўпрэгліся ў плуг замест коней? Не мы ўпрэгліся, а нас упрэглі. Хто? Пан А дзе ж яго коні? Прадаў. Ён вельмі грошы любіць. Чаму вы не ўцякаеце ад пана? Можа, ён вас добра корміць? Пан зусім нас не корміць. Зусім? Але мы чамусьці не паміраем з голаду. А баімся, бо нас напалохаў ксёндз. Што ж ён вам гаварыў? Што мы жывём яго маёнтку. Чаго не чулі? Чаму вы дарогу пабіралі? Чаму? А што вы? Мы з Беларусі. Ён нам гаварыў, што вы. Зараз сюды з'явіцца пана, можа, і ўсё. Бо людзі пабеглі сказаць, што на панскае поле прыйшлі чэрці. Наладзім ім спектакль. Давай, воюй! Это вы? Там ніхто не чув. Ніхто, не, ніхто не памірае. Даўно ўжо ніхто не памірае. Голодам морыць людзей, А вы, люди бедные, Кідайце ў карэту. Пане, Мы не привыкли. Вы не привыкли. Не привыкли? А ну, мужики, все в гаражи! Да вы наберутся силы! Как мы можно? Как можно? Набрались люди. Побежите, Семь разов будете объехать поле. И без отпочинку. І скамарохі рушылі далей. Не буду вам доўга апавядаць, як плылі яны па моры, ішлі рознымі краінамі і знайшлі падзямелле ў пусцілішчы. Потым прыкуты без сну, лежаў. Потым расстелили ланцуг, и дзіда дзед подсунул под нос аптекару расплющыў вочы. Ты пазнаеш мяне? Гэта я, Бурка. Ага, той самы Бурка, якога спазнаў. А у тебе нават барада не отросла. Скоморохи радовались, веселились и не огляделись, як у подземелье. Увайшла громада узброеных людей. Скоморохи и аптекар не так сполохаліся, як здзівіліся. Узброеныя рыцары смерці закрычалі, што ўсіх скамарохаў трэба звязаць, што між імі ёсць заяц з табакеркай, у якой зачынена смерць. І пачалася сутня. Першай выскочила з подземелья Мусечка. Жалуйте, птушкі родныя, лятайце па ўсяму свету і склікайце бедных, гаротных людзей. Няхай ідуць сюды бараніць табакерку. Зайца акружылі благія людзі. Яны хочуць выпусціць смерць, но на волю. Куды табакерку? Куды? Была такая заваруха. Неужели повернула табакерка? Разумница, Бусинка пробегла под подземелье и знайшла отчиненную табакерку. Яна отдала табакерку. Скоморохи. Разбрыліся па сваіх хатах і да сваёй ранейшай працы. Непатрэбнымі сталі цяпер на смерць, а парашкі на сон і пробуджэнне перасталі дзейнічаць. Алесечка, а дзеда Дзед куды пабег? Убраліся, і дзеда Дзед аддаў яе ў школу, выгадаваў, і яна паехала. А сам я хадзіў і муха. Тягнуться по зонах воды. Народ хочет мира. Народ хочет. Тут зараз. И скоро снова зловит смерть. Скоро Ой, эту смерть, ой. Вот. И никто. Зараз я шкапотку тяну с табакерочки приму. Раз напишу. Хоп! Хоп!